Стартаваў прыём дакументаў у каледжы, падрабязнасці бойкі ў метро, дзе падлетак здолеў сябе абараніць. Што адбываецца з курсам валютаў, праблемы з кватэрным пытаннем і ў Беларусь вяртаецца гарачыня. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Мясцовы грыбнік у Глузскім раёне знайшоў цела мужчыны, які лічыўся зніклым без вестак яшчэ у кастрычніку летась. Паводле ратавальнікаў, знаходка была зробленая ў балоце прыкладна за 4 метры ад берагу. Высветлілася, што гэта цела 85гадовага пенсіянера. У восень 25-го ён разам з жонкаю пайшоў у лес у грыбы і заблукаў. Нягледзячы на пошукавыя работы, знайсці яго не ўдалося. І зноў прашу пагаварыць з дзецьмі і ўнукамі пра бяспечную язду на самакатах. Чарговы выпадак гэтым разам у Калінкавічах. 14гадовы падлетак на электрасамакаце трапіў пад колы Мазды. Аварыя адбылася на пазначаным скрыжаванні, калі хлопец ехаў па другараднай дарозе. З траўмамі яго шпіталізавалі. Яшчэ адна непаўналетняя пацярпела ў аварыі пад Мазыром. Паводле ДАІ, 45гадовы кіроўца «Фольксвагена» падчас абгону не справіўся з кіраваннем, пасля чаго аўтамабіль перакуліўся. Траўмы атрымалі 53гадовая жанчына і 15гадовая дзяўчына. Іх шпіталізавалі. У Добрушы ж на нерэгуляваным пешаходным пераходзе позна ўвечары «Вольва» збіў 68гадовага мужчыну. Пацярпелага даставілі ў лякарню, аднак выратаваць яго не ўдалося. Паводле ДАІ, на вопратцы мужчыны не было святловяртальнага элемента. Гісторыя з п'яным мінчуком, які збіў і укусіў 17гадовага хлопца ў метро, атрымала працяг. Першапачаткова паведамлялася, што мужчына нанёс падлетку не менш за 10 удараў, яшчэ і пакусаў. Паводле ж версіі маці хлопца, сын 4 гады займаўся тайскім боксам і здолеў пастаяць за сябе. Падлетак прапусціў толькі першы удар. Кусаўся ж нападнік, сцвярджае жанчына, ужо спрабуючы вызваліцца падчас таго, як ейны сын ужыў удушальны прыём, каб нейтралізаваць агрэсара. Спыніць бойку дапамог іншы пасажыр, пасля чаго агрэсіўнага мужчыну выпіхнулі з вагону. Суд прызнаў нападніка вінаватым у хуліганстве і аштрафаваў на 1800 рублёў. Абмежаваліся штрафам, бо бакі прыйшлі да прымірэння. Вечнае кватэрнае пытанне. Будзьце уважлівыя пры падпісанні ўгодаў з нерухомасцю. У Менску дзяўчына ўжо год не можа засяліцца ў кватэру, у якой ёй належыць 90% плошчы. Летась Вікторыя набыла 0,9 доляў двухпакаёвай кватэры за 22,5 тысячы долараў. Мужчына, інвалід-вазочнік, якому належыць толькі 1/10 доля, паводле яе словаў, проста не пускае дзяўчыну ў кватэру і рэгулярна выклікае міліцыю. Вікторыя звярнулася ў суд з патрабаваннем засяліць яе і кампенсаваць выдаткі на арэнду жытла. Судовыя разгляды працягваюцца ўжо некалькі месяцаў. Чарговае пасяджэнне прызначанае на ліпень. Сам мужчына ад каментароў адмаўляецца, заявіўшы, што спрэчку павінен вырашыць суд. У Беларусі стартаваў прыём дакументаў у каледжы на праграмы прафесійна-тэхнічнай адукацыі. Падаць заяву можна да 23 жніўня. Сёлета каледжы гатовыя прыняць больш за 68 тысяч абітурыентаў. На бюджэт плануюць залічыць каля 29 тысяч чалавек, пераважна на дзённую форму навучання. Асноўны набор традыцыйна разлічаны на выпускнікоў 9 класаў. Прыём дакументаў на праграмы сярэдняй спецыяльнай адукацыі для большасці выпускнікоў 9 класаў пачнецца 18 ліпеня. Паводле Мінадукацыі, каледжы застаюцца запатрабаваным шляхам да атрымання прафесіі і хуткага выхаду на рынак працы. Працадаўцы ж, маўляў, актыўна бяруць удзел у падрыхтоўцы будучых кадраў праз сістэму мэтавага навучання. Рэжым пастанавіў узяцца за вяселлі, юбілеі і шашлыкі на лецішчах. Паводле новага праекту указу аб удасканаленні дзейнасці садовых таварыстваў, калі дачны домік здаецца ў арэнду, ладзіць там свята, карпаратывы ці нават адпачынак з саунай будзе забаронена. Тлумачаць з тым, што садовае таварыства – гэта некамерцыйная арганізацыя, якая ствараецца ў мэтах вядзення калектыўнага садоўніцтва, а яшчэ спасылаюцца на скаргі суседзяў наконт шуму. Аднак грамадскае абмеркаванне паказала, многія беларусы не разумеюць, чаму замест барацьбы з канкрэтнымі парушальнікамі дзяржава хоча ўсё забараніць. Людзі прапануюць хаця б пакінуць магчымасць здаваць домікі ў арэнду без правядзення там імпрэзаў. Звяртаюць увагу, што бізнэсоўцы плоцяць падаткі, дзякуючы ім месцы развіваюцца.
Былы чыноўнік і прадстаўнік каардынацыйнай рады Арцём Брухан мяркуе, што пад выглядам клопату пра дачнікаў адбываецца чарговае закручванне гаек і ўзмацненне кантролю над прыватным жыццём грамадзянаў. Маўляў, любыя таварыствы для чыноўнікаў гэта не вельмі добрая рэч, бо там ёсць нейкія гарызантальныя сувязі. Пункт жа звязаны менавіта з забаронаю праводзіць імпрэзы, сустрэчы, гэта наўпрост удар па аграсядзібах. Да 18 чэрвеня вы можаце выказаць сваё меркаванне на гэты конт на сайце прававога форуму. Падрабязнасці на belsat.eu. Сацыяльная сетка Threads робіцца адной з самых беларускамоўных. Карыстальнікі адзначаюць, што алгарытмы платформы часта прапануюць беларускамоўны кантэнт і дапамагаюць знаходзіць аднадумцаў. Тут людзі дзеляцца досведам пераходу на беларускую мову, падтрымліваюць пачаткоўцаў і абмяркоўваюць спосабы пераадолення моўнага бар'еру. У допісах і каментарах беларусы распавядаюць пра страх памылак, недахоп практыкі, увагу навакольных. Напрыклад, перашкаджае псіхалагічны дыскамфорт і банальны страх пачувацца белай варонай. Шмат каго вельмі напружвае празмерная ўвага навакольных, бо кожная фраза па-беларуску ператвараецца быццам у вымушаны выхад на сцэну. Людзі даюць адно аднаму парады чытаць па-беларуску ў голас, карыстацца беларускай мовай у садсетках і не баяцца размаўляць нават з памылкамі. Пры гэтым беларускамоўныя дыскусіі знаходзяць актыўнае падтрыманне і з боку украінцаў. Многія з іх адзначаюць, што добра разумеюць беларускую мову і заклікаюць беларусаў часцей карыстацца ёю. Агулам жа Threads ператварыўся ў месца, дзе можна даволі лёгка адшукаць якасны беларускамоўны кантэнт, падрабязнасці на сайце Белсату. Страляніна ў польскай Белай Падляскай. Сёння каля 10 гадзіны раніцы невядомы застрэліў мужчыну на вуліцы Каралевы Ядзвігі. Ва ўсім горадзе ўстаноўленыя блокпасты, праводзіцца агляд транспартных сродкаў і тэрыторыі. Навучальныя ўстановы, некаторыя грамадскія будынкі часова закрытыя. Паводле неафіцыйнай інфармацыі па гэтай справе ў раёне беларускага консульства быў затрыманы грамадзянін Беларусі. Святлана Ціханоўская пракаментавала расійскі ўдар па Кіева-Пячэрскай лаўры. Цытую: «Лаўра – гэта не проста камяні і сцены, гэта памяць, вера, культура і калыска хрысціянства ў нашым рэгіёне. Месца, дзе зарадзілася духоўная традыцыя, якая аб'ядноўвае украінцаў і беларусаў на працягу стагоддзяў. Тыя, хто заяўляе пра прыхільнасць духоўным каштоўнасцям, прыносяць у святыя месцы ракеты і агонь. Гэта сапраўдны твар імперыі». Пажар у лаўры злакалізавалі, аднак існуе небяспека абрынання і далейшага ўзгарання, паведаміў генеральны дырэктар запаведніку Максім Астапенка. Ва Успенскім саборы моцна пашкоджаныя іканастас, роспісы і фрэскі. Самае жахлівае, што пацярпела частка, адна з нямногіх, якія захаваліся пасля выбуху падчас Другой сусветнай вайны, дадаў Астапенка. Кіева-Пячэрская лаўра аб'ядноўвае 144 будынкі, 122 з якіх помнікі гісторыі і культуры. Сярод іх помнікі архітэктуры 11-19 стагоддзяў. Кіева-Пячэрская лаўра ўваходзіць у спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. У выніку расійскіх абстрэлаў гэтай ноччу загінулі сама меней 9 чалавек, дзясяткі параненыя. За мінулы тыдзень беларускі рубель умацаваўся да долара, еўра і юаня. Долар патаннеў больш як на 1,5% і цяпер каштуе каля 2 рублёў 77 копеек. Паводле старэйшай навуковай супрацоўніцы цэнтру Бэрок Настасі Лузгіной, высокія кошты нафты і нафтапрадуктаў, зняццё амерыканскіх санкцыяў з калію, а таксама павышаны попыт з боку Расіі на беларускі бензін могуць спрыяць росту валютнай выручкі. У той жа час зніжэнне коштаў нафты праз паслабленне геапалітычнай напружанасці на Блізкім Усходзе можа знізіць паступленне валютнай выручкі ў найбліжэйшыя месяцы. Дадаткова замежны гандаль могуць пагоршыць паспяховыя ўкраінскія атакі на расійскую нафтавую інфраструктуру. Расійскі бізнес усё часцей выказваецца пра неабходнасць зніжэння курсу расійскага рубля, бо моцны рубель перашкаджае росту эканомікі, гэтак жа, як і высокія адсоткавыя стаўкі. Калі Расія паслабіць свой рубель, то хутчэй за ўсё аслабне і беларускі. Гэта можа адбыцца ўжо ў другой палове года.
Гарачыня хутка вернецца ў Беларусь. Праўда, перад гэтым надвор'е яшчэ пакажа свой няўстойлівы характар. На гэтым тыдні сіноптыкі прагназуюць дажджы, навальніцы, месцамі моцныя, ліўні і нават град. У дзённыя гадзіны тэмпература будзе вагацца ад плюс 14 да плюс 22 градусаў. Аднак ужо можна планаваць свае выходныя. У пятніцу паветра пачне хутка прагравацца. У выходныя надвор'е ў краіне будзе вызначаць вобласць высокага атмасфернага ціску. Дажджоў значна паменее, а тэмпература павысіцца да плюс 27 градусаў. На паўднёвым захадзе Беларусі ў суботу магчымыя і ўсе плюс 30. У нядзелю летняя спёка захаваецца да плюс 29 градусаў. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.